Вітаю вас на каналі Молодость ТВ і перший випуск рубрики «Літаралом». Адразу чаму літаралом? Магчыма, вашы бацькі некалі даўным-даўно ў школе збіралі металалом. Збіралі розныя жалязякі, нікому не патрэбныя, якія калісьці быццам былі чымсьці цэльным, чымсьці сапраўдным, мелі сваю тэму, ідэю, форму, а пасля ператварыліся ў проста кілаграмы, а пасля ў якіясьці лічбы на якіхсьці дошках. Пры мне ўжо металалом амаль не збіралі, так, крыху. Але літаралом збіраюць усе і вельмі старанна. З большасці людзі, якія кажуць, што яны чытаюць, насамрэч займаюцца толькі гэтым. Яны бяруць вось гэтыя літаркі, пазбаўляюць іх форм, ідэй, тэмы. Яны не прыглядваюцца да гэтага, яны не глядзяць, чым яно было, чым яно магло быць, ці можна гэта выкарыстаць для сябе. Не, проста скидываем ўсё ў галаву і урэшце рэшт там застаёмся толькі мы і якіясьці кавалкі сталі, жэсці. Усё іржавае і бессэнсоўнае. Мэта дадзенай рубрыкі паспрабаваць збіраць менавіта не літаралом, а збіраць сябе, выкарыстоўваць літаратуру правільна. Пісьменнік, калі пішам, мае пэўныя мэты. Мы, калі чытаем, павінны мець пэўныя мэты. І для того, каб рэалізаваць іх, мы павінны ўмець разглядаць атрыманую рэч з розных бакоў, прыводзіць яе да пэўнай выявы у сябе ў галаве. І няхай гэта выява не будзе адпавядаць таму, што было ў пісьменніка, так па-любому яна не будзе адпавядаць. Пра гэта мы таксама размаўляем, што все людзі чытаюць розныя кнігі, нават калі яны выглядаюць як адна і тая ж. Што нельга прачытаць адну і тую ж кнігу двойчы, бо ўражанні будуць зусім іншыя. Нельга прачытаць тую кнігу, якую пісаў пісьменнік. Таму нават само пытанне, што хацеў сказаць аўтар гэтымі словамі, яно не зусім разумнае і адэкватнае. Чаму я пра гэта хачу сказаць і буду гаварыць? Ёсць такое меркаванне часам у людзей. Якое права я магу камусьці штосьці даносіць і гаварыць? У мяне цалкам процілеглае. А якое права я магу маўчаць, калі ў мяне ёсць пэўныя думкі, калі я магу імі падзяліцца, калі ў мяне ёсць пэўнае меркаванне, калі для кагосьці, магчыма, гэта меркаванне дапаможа упарадкаваць у галаве хаатычныя кавалачкі, якія ўсё ніяк не складаюцца ў светапогляд, ніяк не складаюцца ў карціну свету. Я шмат чытаў, чытаю, буду чытаць, і таму, я думаю, у мяне у галаве дастатковы багаж для таго, каб пра гэта разважаць. На сённяшні дзень за 2017 у мяне 47 прачытаных кніг. Я на гэтым не спынюся. Проста зараз крыху зменю вектар, мэту, каб гэта мэта адпавядала дадзенай рубрыцы таксама, каб можна было дадаваць новых прыкладаў, новых спасылак, новых словаў, каб вы глядзелі на тую кнігу, якую вы чыталі ўжо 10 разоў і бачылі, што так, насамрэч, вы нават прыкладна не чыталі эту кнігу. Каб вы маглі арыентавацца ў сабе, а насамрэч, каб я мог арыентавацца ў сабе, бо ўсё, што робіць любы творчы чалавек, любая творчасць, у першую чаргу накіравана на самого гэтага чалавека. У першую чаргу яна дапамагае яму. Пісьменнік, што б ён не казаў, ён піша сабе. А некаторыя нават і не адмаўляюцца ад гэтага.
та самая славутая Айн Рэнд у своем артикуле про мэты, з якімі яна піша артыкул, яна так і казала, што для мяне само пісьмо з'яўляецца мэтай. Гэта сама мэта, гэта не сродак камусьці штосьці сказаць, гэта не сродак штосьці даказаць, гэта ўжо ёсць мэта. Бо калі мы творым, мы бачым тое, што магло бы быць. Тое, што ёсць, мы бачым так вакол. А тое, што ёсць, гэта статыстыка. Калі мы не бачым на 2 крокі наперад, не спрабуем бачыць на 2 крокі наперад, то мы будзем стаяць. І калі мы збіраем вось гэты вось самы літаралом, гэта не ўплывае на нас, гэта не рухае нас. Мы не ідём наперад, мы таксама стаім. Стаім у стосах гэтых бязглуздых літар, якім нас не навучылі прыдаць сэнс. І, магчыма, ніхто і не навучыць. А самі мы не збіраемся вучыць. Ну, падабаецца так. Пра гэта падабаецца, не падабаецца, пра густы, пра меркаванне, пра тое, чым адрозніваецца густ ад меркавання, чым адрозніваецца меркаванне, падабаецца, не падабаецца. Мы таксама будзем размаўляць. Таму чакайце, глядзіце. Маладосць ТВ. Рубрика «Літаралом».